Вітаю усіх! Сёння пагаворым пра нешта сапраўды загадкавае. Уявіце сабе, канец свету. Ці існуе нейкі рэальны фізічны прытулак, дзе можна было б схавацца? Вось пра гэта і расказвае адна вельмі цікавая інтэрпрэтацыя. Давайце ў ёй разбірацца. І вось гэтае пытанне, яно ж ключавое. Калі б пачаўся, самы страшны крызіс за ўсю гісторыю чалавецтва, ці было б дзе схавацца? Ці прадугледжаны нейкі, скажам так, план эвакуацыі? Можа, ёсць нейкі таемны шлях, пра які проста ніхто не ведае? Так, з чаго все пачынаецца? А пачынаецца все з канцэпцыі, вядомай як вялікая скруха. Паводле той самай інтэрпрэтацыі, пра якую мы гаворым, гэта па сутнасці апошнія 7 гадоў у гісторыі чалавецтва. І гэта будзе перыяд, проста беспрэцэдэнтны. І гэтыя 7 гадоў, яны неаднародныя. Іх можна падзяліць на две паловы. Першыя 3,5 гады – гэта тое, што называюць першым горам. Уявіце сабе маштабныя пошасці, катастрофы. Але потым усё становіцца яшчэ больш сур'ёзна. Пачынаецца другое гора, час абсалютнага, татальнага кантролю. Сістэма, дзе кожны крок, кожная транзакцыя, усё пад наглядам. І вось тут, у гэтай сітуацыі татальнага кантролю, і ўзнікае тое самае пытанне. Калі здаецца, што ўвесь свет гэта адна вялікая пастка, ці ёсць з яе хоць якое-небудзь выйсце? Вось тут мы і падходзім да самай сутнасці, да ідэі Божага прытулку. І, што важна, у гэтым тлумачэнні гаворка ідзе не пра нейкую метафару. Не, гаворка пра самае сапраўднае фізічнае месца. Нейкі сакрэтны схоў, схаваны недзе тут, на зямлі. Добра, што ж гэта за месца такое? Па-першае, яно цалкам сакрэтнае. Забудзьцеся пра Google Maps, яго там няма. Па-другое, трапіць туды, гэта не пытанне квіткоў на цягнік. Шлях туды – гэта цуд, звярхнатуральнае перамяшчэнне. І што яшчэ важна, гэта не проста нейкі бункер, гэта месца, дзе тыя, хто туды трапіць, атрымаюць і абарону, і ўсё неабходнае для жыцця. А цяпер давайце да самага цікавага, да ключавага элемента, на якім трымаецца ўся гэтая канцэпцыя. І ўсё, ведаеце, круціцца вакол аднаго адзінакавага грэчаскага слова «харпазо». Калі зразумець яго сэнс, усё становіцца на сваім месцы. Так што ж гэта за слова такое «гарпазо»? Калі перакладаць, гэта азначае схапіць, вырваць. Уявіце карціну. Небяспека, эпіцэнтр катастрофы. І раптам нешта ці нехта імгненна выхоплівае чалавека і пераносіць у бяспечнае месца. Гэта не проста выратаванне, гэта тэрміновая, імклівая эвакуацыя. І вось тут пачынаецца самае галоўнае адрозненне ад больш вядомых поглядаў. Звычайна, калі чуюць пра такое схапленне, думаюць пра ўзнясенне на неба, так? А вось гэтая інтэрпрэтацыя кажа: пачакайце, само дзеянне схапіць і перанесці правільнае, але пункт прызначэння зусім іншы, не неба, а тое самае бяспечнае месца, але тут, на зямлі. А ці ёсць на гэта нейкія доказы ў самім тэксце? Прыхільнікі гэтай версіі кажуць, што ёсць. Яны паказваюць на гісторыю з кнігі дзеянняў. Там апостал Філіп, і вось да яго прымяняецца тое самае слова «гарпадзо». Дух Гасподні літаральна схапіў яго. І куды перанёс? Не на неба, а з пустыні ў іншы горад. Таксама на зямлі. То бок, гэта паказваецца як такая, ведаеце, біблейская рэпетыцыя. Прэцэдэнт, менавіта з зямнога перамяшчэння. Добра, адзін прыклад, гэта цікава. Але можа гэта проста выключэнне? Аказваецца, не. Калі паглядзець шырэй, то можна ўбачыць, што падобныя гісторыі, такія ўзоры ці цені, сустракаюцца не адзін раз. Усе яны нібыта паказваюць на адзін і той жа прынцып боскай абароны. Вось, напрыклад, два яскравыя выпадкі. Зямля Гашэн. Ізраільцяне знаходзяцца проста ўнутры Егіпта, калі там адбываюцца жахлівыя пошасці, але іх гэтыя пошасці не кранаюць. Або прарок Ілля. Вакол страшэнны голад, а яму крумкачы прыносяць ежу. Што агульнага ў гэтых гісторыях? А тое, што абарона і забеспячэнне адбываюцца пряма пасярод крызісу.
Людзей не выводзяць з небяспечнай зоны, а абараняюць унутры яе. Так, мы столькі гаварылі пра фізічнае месца, пра геаграфію, пра перамешчання, але тут трэба зрабіць паўзу, таму што а што, калі всё гэта толькі першы пласт, толькі верхавіна айсберга? Што калі за ўсёй гэтай літаральнай карцінай стаіць нешта нашмат глыбейшае? І вось цяпер мы падходзім да самага сэрца гэтай інтэрпрэтацыі, да таго, што ж насамрэч азначае гэты прытулак. Навошта ўвогуле патрэбны такі глобальны, такі страшны крызіс? Згодна з гэтым поглядам, яго мэта – гэта выпрабаванне. Гэта як агонь, які правярае золата. Час, які павінен аддзяліць сапраўдную веру ад простай дэкларацыі, ад пустых словаў. І тут мы атрымліваем фінальны адказ. Уся гэтая размова пра фізічны прытулак, пра Гашэн, пра Ілью – всё гэта, аказваецца, толькі цені. Образы, якія паказваюць на нешта большае, на адзіны сапраўдны, канчатковы прытулак. І гэты прытулак, паводле дадзенага тлумачання, гэта не месца, а асоба – сам Ісус Христос. То бок атрымліваецца, што ўся гэтая ідэя фізічнага прытулку – гэта проста наглядны дапаможнік, яркая карцінка, каб данесці адну вельмі важную думку. Сапраўдная, непарушная бяспека, яна не ў геаграфіі, яна не ў сценах бункера, яна ў духоўнай связі. І ў выніку всё зводзіцца да аднаго пытання. А што, калі найлепшы план эвакуацыі – гэта не пра тое, куды бегчы, а пра тое, да каго? Гэта, мабуць, тое, над чым варта паразважаць. Дзякуй, што былі з намі.